Ксёндз Антоні з'яўляецца галоўным арганізатарам гэтых дні моладзі. Ксёндз Антоні, раскажыце, калі ласка, аб гэтых днях моладзі ў Лідзе. Ну, такія дні моладзі праводзяцца у нас рэгулярна, кожны год. І, напэўна, для Ліды, для моладзі лідскай, это такое таксама вялікае выдарэнне, бо ведаем, што вельмі шмат моладзі бярэ ўдзел у гэтых днях моладзі кожны год. А Ліда – гэта месца асаблівае, дзе ёсць многа маладых парафій, ёсць шмат моладзі. І сёння гэта дні моладзі вельмі таксама незвычайна, бо за апошнія 7 гадоў, па маіх меркаваннях, назіраннях, гэта самае найбольшае дні моладзі пад адносінах да лічбы ўдзельнікаў. А колькі прыехала ўдзельнікаў? 1500 удзельнікаў. А найбольш з якой парафіі? Найбольш з Гродна набраліся, гэта парафія Вішнявец, Дзевятоўка, Ліда Святой Сям'і і таксама іншыя гарадскія парафіі. Ксёндз Антоні, мы сёння шукаем адказ на такое пытанне, якая яна каталіцкая моладзь. Што бы вы маглі б сказаць нам аб этом? Ну, моладзь наша, напэўна, маладая духам і сэрцам, якая шукае адказаў на розныя пытанні. Напэўна, спалучае ў гэтых пошуках і розныя свае асабістыя праблемы, якія сустракаюцца. Гэта праблемы веры, дзе знайсці сэнс жыцця, дзе знайсці тую радасць, якая нам так патрэбна, каб не сумаваць, каб заўсёды перажываць з радасцю нашай веры. І тыя пошукі, яны патрэбны, бо давядуць да адкрыцця сэнсу веры нашай. Сёння моладзь асабліва хоча ведаць таксама тыя праўды, лепей іх разумець. Бо мала ўжо выясняць моладзі, што гэта за праўду, трэба ў гэта верыць. Таксама трэба паказаць, што мы жывём гэтай веры, што вера з'яўляецца крыніцай нашай духоўнай сілы, адраджэння і той надзеі, якая нам так патрэбная. Каб моладзь магла перажываць тыя свае праблемы, свае розныя пытанні ў веры і даверы да Пана Бога. Ксёндз Антоні, жадаем вам поспехаў і гэтай Божай радасці тут, у Лідзе з моладзю. Дзякуй вялікі за размову.